Расійскія дроны ў 100 кіламетрах ад Менска, за імі лётала беларуская авіяцыя. У Пецярбургу, дзе чакаюць прыезду Пуціна і беларускай дэлегацыі, гарыць адзін з найбуйнейшых у Расіі нафтавых тэрміналаў. Чаму Джон Коул дагэтуль не наведаў Менск, хаця анансаваў паездку? Ціхановская сустрэлася ў Лондоне з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Стармерам. Пра што яны дамовіліся? Амерыканец, які атрымаў у Беларусі палітычны прытулак, вярнуўся на радзіму. Падворшай ратавалі бабра. У якую бяду трапіла жывёліна? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 3 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Расійскі дрон, які ляцеў бамбіць Украіну, упаў у Слуцку. Лятальны апарат заўважылі ў аўторак пасля абеду. Мясцовыя жыхары пісалі ў сацсетках: «Бачыла яго сёння, як ляцеў, так сабе адчуванні». Такіх паведамленняў было шмат. Побач са Слуцкам у Салігорскім раёне дрон трапіў нават на відэазапіс мясцовых жыхароў. Іншы карыстальнік напісаў, што чуў дрон над самім Салігорскам. Мы не можам публікаваць шмат якія сведчанні, паколькі за такую інфармацыю ў Беларусі могуць пасадзіць у турму. Адна з жыхарак Слуцку напісала: 12 гадзін 3 хвіліны, моцны гул у небе. З балкона ўбачыла, што над слуцкім цукровым заводам ляцеў дрон у бок навадворцаў. Ад нечаканасці не паспела сфатаграфаваць. Праз хвілін 20 і яшчэ 2 разы чула ў небе, але нічога не было бачна. Няма ніякага сумневу, што гэта расійскія дроны, якія выкарыстоўваюць беларускае паветра ў вайне супраць Украіны, кажа Матвей Купрэйчык з Белполу. Сістэма супрацьпаветранай абароны працуе вельмі цікавым чынам. Яна працуе па схеме свой-чужы. І ў дадзеным выпадку зразумела, што беларускае так званае міністэрства абароны ведае пра тое, што будуць пралятаць так званыя дроны Расійскай Федэрацыі над небам Беларусі. Але ж, як мы бачым, у гэтым выпадку яны не заўсёды могуць кантралировать такія дроны. Калі яны запускаюць 600-700 дронаў па Украіне, яны вельмі часта могуць страціць кантроль над аднім, двумя, трыма, можа быць і болей большай колькасцю дронаў. Таму, канешне ж, калі над тваёй галавой пролятае баявы дрон, герань ці шахед, гэта заўсёды небяспечна. І у такім выпадку адзінае, на што застаецца чакаць беларускім грамадзянам, гэта тое, калі гэты дрон упадзе ў мірны горад ці ў мірнае село. Сведкі пішуць, што неўзабаве пасля гэтага з'явіліся 2 верталёты. Некаторыя пішуць, што дронаў было таксама некалькі. У Слуцку узброеныя людзі перакрывалі частку гораду. Сёння выданню «Флагшток» удалося пацвердзіць, што беспілотнік у Слуцку паў 2 чэрвеня каля 12:20 у прамысловай зоне на ўскраіне гораду. Выданне сцвярджае, што прамавугольныя абрысы руля кіравання нагадваюць расійска-іранскі шахед «Герань». Гісторыя з невядомымі лятальнымі апаратамі працягнулася і сёння. Пра гэта пісалі жыхары Баранавічаў. У Дзяржынску ўначы чулі самалёт, які ляцеў вельмі нізка ў раёне першай гадзіны ўначы. Дом тросся і гук быў такі, што падалося, нібыта самалёт падае. Менск. Гэта ўжо напісаў жыхар сталіцы. Магчыма, гаворка ідзе пра авіяцыю, якая адсочвае дроны. Інфармацыя пра чарговыя дроны над Беларусю з'явілася пасля масіраванай паветранай атакі Расіі на тэрыторыю Украіны. Улады Беларусі ніяк не каментуюць гэтых здарэнняў. Сёння з удзелам беларускай дэлегацыі пачынае працу Пецярбурскі міжнародны эканамічны форум. Там чакаюць і Пуціна, але з раніцы горад атакавалі беспілотнікі, гарыць адзін з найбуйнейшых у Расіі нафтавых тэрміналаў. Дарэчы, Беларусь у дзясяткі разоў нарасціла продажы бензіну на пецярбургскай біржы. Калі ў мінулым годзе гэта была 1000 тонаў, то ў гэтым годзе 23 000. Продаж беларускага дызеля вырас утрая з 50 000 тонаў да 150 000. Як кажуць чыноўнікі, беларускае паліва дапамагае Расіі забяспечваць унутраны расійскі рынак у перыяд высокага попыту, а попыт расце, бо гараць расійскія НПЗ. Пецярбургскі міжнародны эканамічны форум праходзіць 3-6 чэрвеня. Тут чакаюць 20 000 удзельнікаў са 130 краін свету. Ад Беларусі там будуць амбасадар Юрый Сільверстаў, старшыня віцебскага аблвыканкама Александр Рагожнік і намеснікі міністраў. Спецпасланнік Дональда Трампа па Беларусі Джон Коул збіраўся прыехаць у Менск у палове траўня. 28 красавіка ён сказаў, што яго візіт адбудзецца праз 2-3 тыдні. Ужо пайшоў 6-й тыдзень, а пра прыезд спецпасланніка амерыканскага прэзідэнта нічога не вядома. З чым гэта можа быць звязана? Я бы тут вылучыў 2 чыннікі. Першы чыннік, ён звязаны з тым, што агульная цікавасць адміністрацыі Трампа да Украіны і ўсяго звязанага вакол Украіны знізілася, так ці інакш пачатак стасункаў і выбудова была звязана менавіта з Украінай. Тут пакуль на гэтым напрамку амерыканцы асабліва не працуюць, гэта першы момант.
Другі, напэўна, ён усё ж такі галоўны, што тая здзелка, на якую разлічвалі Злучаныя Штаты, пакуль яна не дасягнута. Гэта менавіта калійнае пытанне. Паколькі калійнае пытанне не вырашана, то з пункта гледжання Злучаных Штатаў, напэўна, няма вялікага сэнсу ехаць у Беларусь. Бо яны гэтым разам разлічваюць на сур'ёзную, мне падаецца, вялікую эканамічную здзелку, звязаную з каліем. Раней менавіта падчас прыездаў Джона Коула улады Беларусі вызвалялі палітычных вязняў. Усяго дзякуючы намаганням ЗША з вязніцаў выйшла больш за 500 чалавек. Недзе згубіўся па дарозе і давераная асоба Макрона. Такі статус паводле Лукашэнкі мае пасланец прэзідэнта Францыі, які нібыта меўся прыехаць у панядзелак аўторак. Сёння серада і пра такую сустрэчу цішыня. Як расказаў нашай Ніве дарадцы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі, гаворка пра прыватную асобу, чалавека, які раней займаў шэраг пасадаў, у тым ліку амбасадарскіх. Але гэта не супрацоўнік апарату Макрона і не прадстаўнік МЗС Францыі. У сваю чаргу Валерый Цапкала напісаў сёння ў сваім тэлеграм-канале, што гэтай асобай стаў генеральны дырэктар галоўнага ўправлення знешняй бяспекі Францыі Нікаля Лернер. Ён ужо быў у Менску і вярнуўся ў Парыж. Ні французскі, ні беларускі бок аб паездцы публічна не паведамлялі. У Лондоне адбылася сустрэча Святланы Ціханаўскай з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Кірам Стармерам. Брытанскі прэм'ер падкрэсліў падтрымку Лондонам свабоднай дэмакратычнай Беларусі, асудзіў дыктатуру Лукашэнкі. У прэс-рэлізе ўраду гаворыцца, што Лондон падтрымлівае санкцыі для ціску на рэжым. З беларускага боку ў сустрэчы прыняў удзел таксама дарадца Ціханаўскай па дыпламатычных пытаннях Дзяніс Кучынскі. Гэта першая сустрэча з брытанскім прэм'ерам з 2021 году. Сёння адбыліся таксама сустрэчы у форин-офісе з міністрам па еўрапейскіх справах. Што канкрэтнага мы прывезем з этого візіту? Першае, это ясны палітычны сігнал, які выйшаў з афіцыйнай камунікацыі з Даўнінг-стрыт сёння. Великабрытанія працягне працаваць менавіта з беларускім народам і з яго прадстаўнікамі, а яго пазіцыя да рэжыму Лукашэнкі застанецца прынцыповай і нязменнай. І тут яна будзе аб'яднана як бы з еўрапейскай і украінскай павесткай. Другое, размаўлялі пра падтрымку палітвязням, і мы спадзяемся, што Великабрытанія зможа ў хуткім часе далучыцца да міжнароднага гуманітарнага фонду. Гэта будзе вельмі ясная практычная дапамога. Ну і падтрымка таксама для медыа, бо тут вельмі важна перамагаць у гэтай вайне інфармацыйнай і прапагандзе, якую распаўсюджвае і рэжым у Менску, і ў Маскве. Ну і чацвёртае, заўтра адбудзецца міжпарламенцкая сустрэча. Усе групы з дэмакратычнай Беларусі тут збяруцца, і вельмі важна, што гэта адбываецца в Лондоне, тому што Лондон на сёння стане вось такі на некалькі дзён сталіцай па беларускім пытанні, і гэта, безумоўна, падымае павестку Беларусі яшчэ вышэй. Тым часам Лукашенка правёў аўторак увечары тэлефонную размову з Пуціным. Гэта размова адбылася праз некалькі дзён пасля іх сустрэчы на саміце Еўразійскага эканамічнага саюзу ў Астане. Грамадзянін ЗША Эван Ньюман, які атрымаў у Беларусі палітычны прытулак, вярнуўся на радзіму. Чытайце на нашым сайце гісторыю гэтага амерыканца. На радзіме ў ЗША Эвана Ньюмана падазравалі ў 14 злачынствах, у тым ліку ў штурме Капітолія і нападзе на афіцэраў паліцыі. Эван Ньюман з'явіўся ў Беларусі ў верасні 2021 году. Неўзабаве пасля атрымання статуса ўцекача Ньюман асеў у Берасці. Вот что он сказал тогда про Беларусь пропагандистам. Меня удивило, какие у вас чистые улицы и как все четко организовано. Автобусы ездят постоянно, поезда ездят постоянно. Это приятно удивило. У Берасці он пачаў працаваць рэпетытарам ангельскай мовы для дзяцей, а затым адчыніў рэстаран амерыканскай кухні Road 66. Як стала вядома Свабодзе, у цэнтры па вывучэнні ангельскай мовы яго таксама больш няма, не працуе і рэстаран амерыканца. Па тым адрасе зусім іншая установа. Зімой 25-го года Дональд Трамп памілаваў Ньюмана разам з іншымі удзельнікамі штурму Капітолія. Некалькі крыніц пацвердзілі, што неўзабаве пасля памілавання ён вярнуўся ў ЗША. Сенсацыя. На малым гарадзішчы археалагічнага комплексу на рацэ Менка ў пласце пажару 11 стагоддзя археолагі Інстытута гісторыі Акадэміі навук Беларусі пад кіраўніцтвам Андрэя Войцяховича знайшлі уникальные артефакты, застылые ў часе. Среди прочих нужно отметить находки раннеславянской керамики, материалов 11 и 12 веков. Вот буквально вчера было найдено уникальные фрагменты деревянной тарелки, чудом сохранившиеся во время пожара. Этот пожар произошел во второй половине XI века, и все городище было уничтожено. Сапраўды рэдкая знаходка для беларускіх земляў.
У вёсцы Падворшай адбылася цэлая аперацыя па ратаванні бабра. Мясцовыя заўважылі знясіленую жывёліну пасярод поля. Самастойна дабрацца да вады ў бабра практычна не было шансаў. Людзі выклікалі эколагаў, ветэрынараў і ратавальныя службы. А тыя вывезлі бабра пад рэчку. Жывёліна аказалася цалкам здаровай. Апынуўшыся ў вадзе, бабёр адразу зарыентаваўся, хутка паплыў да берага і знік у сваёй роднай стыхіі. Спецыялісты нагадваюць, калі вы сустрэлі дзікую жывёлу, якая выглядае хворай, параненай або апынулася ў небяспечным месцы, не варта спрабаваць ратаваць яе самастойна. Лепш паведаміць пра гэта адпаведным службам. А мы нагадваем ставіць нам падабайкі, пісаць каментары і падпісвацца на наш канал. Гэта былі навіны 3 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартая даверу каментары. З вамі быў Дмітрий Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.